Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою не чарсцвець, каб не страціць святое штосьці, не забыць, як падвялы аер на памытай падлозе пахне, як у студню цыбаты асвер запускае руку да пахі. Не забыць сцежкі той, што цябе на дарогу выводзіла з дому, што ў хаце там ёсць рубель, у цане і па курсу старому. Не забыць, як марозам злым клямка пальцы пячэ балюча, і адкуль на стале тваім бохан свежага хлеба пахучы. Помніць свой на іржышчы цень, не забыць, як завуць суседа, не забыць, як пяе пад дзень за вясёлым сталом бяседа. Трэба дома бываць часцей. Трэба дома бываць не госцем, каб душою не чарсцвець і не страціць святое штось. Прыгожая жанчына побач. Я забываю пра ўсё, як чмель, адчуўшы мёда слодыч, як закаханы верш Басё. Прыгожая жанчына — гэта нам рай дарованы зямны, крыло паднебнае паэта, прадмова Бібліі Скарыны, Пігмаліён табою мроіў, і Саламон, паэтаў цар. У гонар твой білісь пантофля Міцкевіч, Пушкін і Кабзар, Ліліт, Лаура, Маргарыта. Якая розніца, калі на выгляд ты, як Афрадыта, з цябе пісаў свой лёс Далі. Прыгожая жанчына, Божа, навошта ты яе стварыў? Каб зразумеў мужчына кожны, дзеля чаго на свеце жыў.